Дзень добры, панове! Знаёмцеся, вёска Куль, Стаўбцоўскі раён, Мінская вобласць, Рэспубліка Беларусь. А я еду у Куль, на спине моей куль, на им дюры от куль, неведомо от куль. А я еду у Куль, и вот я еду у Куль, на спине моей куль, на им дюры от куль, неведомо от куль. А я еду у Куль. Одна з моих бабуль казала: ровер не псуй, бо як поломиш свой руль, ти як його не монтуй, і так приїдеш у Куль. І ось я їду у Куль, на спине моей куль, на ендюри от куль, неведомо от куль. А я еду у Куль. Один з моих дядуль казав: на дурняв наплюй. Я не дорослий пакуль, не назбирав на Жигуль, але вже їду у Куль. І ось я їду у Куль, на спине моей куль, на ендюри от куль, неведомо от куль. А я їду у Куль, і я їду у Куль, на спине моей куль, на ендюри от куль, неведомо от куль. А я їду у Куль. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Куль, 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 куль. Так, вітаночки всім. Зараз я зроблю ось так ось. Тик-тик. Так, і чекну прийшов ли стрим. Хто не ведает, меня зовут Эш, и сегодня мы будем гулять у Китая у Карвуль. Мы будем гулять у старую гульню з Nintendo Wii. Ось. Я сподіваюся, у меня ничего не улетить у экран. Ось. Я просто побачила, что, по-перше, нас анонсовали новую гульню в этой серии. Это серия гульни Rhythm Heaven. Дякую великий за подписку. Ось так я ще її скручу вниз. Гэта серія Rhythm гульні, дзе літаральна трэба націскаць одну кнопку, максимум две. Ось. Но яны вельмі весёлыя насамрэч. Вось. Ну я успомнила, дарэчы, таму што быў Nintendo Direct, дзе насавалі, як я уже казала, новую гульню серыі, і у нас у сераду, паслязаўтра, будзе яшчэ адзін Nintendo Direct, дзе будуць уже паказваць на скіл, дзе ўжо будуць паказваць Nintendo Switch 2, на яком вось наступная частка ў гэтай серыі таксама выйдзе. Вось. Но, па-першае, мне вельмі захацелася насамрэч у яе пагуляць, калі я побачыла трейлер новы, мне прям зачесались руки, і я не смогла себе стрымаць і пайшла пагуляла.
працуем. Вось. Гэта мой сейф. 0 медалек, но мне было вельмі кайфова тады. Вось. Я вырашыла, што трэба паказаць і тут. Блин. Не. Ладно. Myself. Яна вельмі заліпательная. Вітаначкі. Спадзяюсь, вам спадабаецца Rhythm Heaven Fever. Гэта гульня вясёлая і у яе вельмі проста гуляць. Усё, што вам трэба, гэта націскаць кнопкі пад рытм. Ключ у тым, каб пад рытм гэта ўсё рабіць. Калі пачнёце, то вы пабачыце, што мы маем на ўвазе. Давайте паглядзім, наколькі вы ўвогуле добра чуеце рытм. Гатовы да першага тэста? Угу. Просто націскаем одну кнопку под гэтай рытм. Угу. У нас багата метак над лініяй, значыць, што я немного рано націскаю. Ну і адна пасля, значыць, пазней, чым трэба. Наступны тэст. Калі таймер будзе на 0, націскаем. 0. Слепую. 5, 4, 3, 2, 1, тыц. 3, 2, 1, тыц. Тыц. Пять, 4, 3, 2, 1, тыц. Ну, як ви бачите, з ритмом такое собі. Ну, ладно. Так. Ну, все, на гэтым тест скончаны. Як вам? Ну, насамрэч, гэта не важна ўсё. Пакуль вам весела, гэта галоўнае. І у нас багата гульні є падрыхтавана для вас. Мы спадзяемся, што вам падабаецца совершенствовать свой рытм у іх. Яшчэ адна рэч.
У тесте вы натискали только одну кнопку А, но є гульні інші. Угу, треба одночасово 2 кнопки натискати. Угу, поспробуйте. Угу, ось так. Пам'ятайце, як гэта рабіць, вам гэта патрабуецца далей. Добренько. Не будем вас заставлять чекать. Идите наперед. Hole in one. Дырка У1. Вітаю, зови меня Манки. Добро пожаловать у нашу першую рытм гульню Hole in One. У гэтай гульні просто націскай А, каб вдарить по мячу. Лёгка, правда? Но вы побачите, что тут тайминг не такой уж и легкий. Давайте поспробуем. Амаль. Окей. Як пачуцці? Вы бачылі, побачылі, што тут таймінг — гэта ключ да ўсяго. Ну, давайте паспрабуем з невялікім рытмам. Цудоўна. Угу, працягвайце. Ну як вам? Лягчэй, так? Вітаначкі. Это мой сябар Мендрел. Ён бабуін. А можна з вами? Блин. Не так моцна. Вельмі цяжка вдарыць па мячу, калі ты просто без папярэджання нам кидаешь. А у меня отрымалось. Дай нам якую-нибудь подсказку, что-то такое. Так, пробачьте. Забыл, что это ваш первый раз. Это не мой не первый раз. На гэты раз я дам тебе подсказку. Давай еще раз. Угу. Попробуем. На гэты раз Мендрел даст тебе гук, карацей, зробіць, калі ён будзе кідаць мяч. Добра, цяпер у цябе атрымліваецца і хуткія мячы забіваць. Ну што, адчуваеш? Адчуваеш рытм? Добра цябе. Окей, давайте ўсё пераглядзім. Так, Мендрел і я, мы будзем чарадавацца і кідаць цябе мячы, добра?
Добренько. Все. Тренировка скончана. Давайте ўжо да сапраўднага перайдзем челленджа. Лайно. Вітаю, Яск Бласк. Пойдем. Окей. Окей. Моцний замах, короче, у тебе був. Добре. Кафе адчынена. Баріста вельмі... як это? Вельмі любіць размаўляць і не можа дачакацца, каб сустрэць вас. Ну-ка, пойдзем у кафе. Ваш першы раз тут. Заходите, калі захочаце. І вы знойдзеце гульні, калі вы знойдзеце гульні занадта цяжкімі. І калі вам патрэбен будзе перапынак. Або калі вам патрэбна будзе дапамога, ну, я тут для гэтага. У мяне зараз є справы, так што я толькі адчыніўся, вось першы дзень, так што потым паразмаўляем. Вяртайся хутка. Окей. Зборка роботаў. Угу. Добро пожаловать на линию фабрики. Тут уся магія адбываецца. Ваша праца гэта закручваць головы роботам. Трэба 2 кнопки адначасова націскаць і адпускаць, каб іх у добрый момент. Тут з маленьких так само збираем. Блин. Поздно.
1. Поспех. Угу. Ну что, теперь сапраўднае. Не накрутила. Не. Справаздача. Ну, шэры былі добрымі. Нармалёва. Окей. Ой, яны штосьці больш, чым я чакаў. Окей. Цацкі рытмічныя. Чым больш медалей вы збіраеце, тым больш тут будзе іх. А, медаль няма. Окей. Сісова. Угу. Ігравая площадка. Мы інспектары, які інспектуюць гэтую. Я не ведаю, як у нас гэта называецца. Угу. У момант, калі Я, карацей, гуляю за правага, і ў момант, калі я прызямляюсь, мне трэба націснуць кнопку. Угу, выглядае добра. Но трэба цэнтр таксама праверыць. Тут не так высоко, так што хутчэй рытм будзе. Я намагаюсь. Окей. З Богом. Уф. Я натискаю. Мне, шея, у меня и так проблемы.
Ну я натискаю. Эх. Угу. Ви дрэнна, карацей, прызямлялись, і трэба ўвогуле праца яшчэ вам над гэтым. Угу. Дзякуй вялікі. Ну зараз яшчэ раз будзем намагацца, там ж далей нас не пусцяць. Просто Так, ну што, атрымалась? О, вітаю, Фінкер. Што тут адбываецца? Тут адбываецца Nintendo гульні. Вось. Дакладна рытм гульня, рытм Heaven. Вось. Літаральна адна кнопачная. Вось. Ну, насамрэч, вельмі заліпательная і прям вось. І гэта ўсё да таго, што была анансавана новая гульня ў гэтай серыі. Вось. За 10 гадоў. Бесконечный рэжым. Ну-ка. У меня няма медалек. Ну окей. Double Date. Двойное спатканне. Ваше першае спатканне з дзяўчынай вашых мар. Ну таксама є і суркі, які на спатканні побач звалі. Не дайце іх спатканню таксама быць заруйнованым мячамі. Эй, ты, человек. Послухай, у меня тут спатканне хутка будзе. И я хочу тебя попросить кое-что. Калі то сюда будзе ляцець якосьці мяч, можешь яго адбіць, плиз? Зараз у нас тренировка. Рано.
цудовно. Ось так. Ой, там баскетбольний м'яч іде. Летить. Ні. А, тут тидиц. Тидиц. Ну і гэта все пад рытм. И у меня только одна кнопка. Тидиц. Угу, добре. Ой, боже, на гэтай рэгбі мяч. Ой, дякую. Я твой должник. Ну, окей. Должник так должник. Респект за розтяжку. Так. Угу. Ну, побачимося ще. А, ну і вось і спатканне. Тыт. Я расслабилась. Гэта Diablo 2 Resurrected. Вітаю, Альянс. Так, гэта яна. Гэта два Diablo, гэты мечы кідаюць. Так. Ну, футбол гэта не для цябе. Но у цяжкія моманты ты добра ўсё рабіў, так што окей. Пойдзе. А, і у іх добра спатканне прыйшло. Окей. Ремікс. Вось зараз будзе весела. Вітанечки. Тут мы ўсё змешаем, усё, што вы зараз рабілі. Я забыла, что две кнопки. Блин.
Ну, не ведаю, як вам, а мне весело. Докладна варіант. Вот так. Дякую, гульня. Ну, що ж, ще раз. Так, мы ведаем. Так. Ага, релакс. Угу. Вітаю, Мандрик. Я... Калі я гэты апошні просто зловлю. Так. Докладно. Ой, ну що, я ще раз. Тачдаун, так. Так, у меня атрымаецца. Собрались. Успомнили все, что мы тут робили. Так. Ведаем. Мы все ведаем. Так добре ішло. Ні. Ай. Што гэта там за семечкі зялёныя, чорныя? Я не ведаю, гэта па лору гульні, як мне аб'яснілі, што гэта інспектара, які правяраюць гэтыя гульнявыя плашчаткі дзіцячыя, і вось яны правяляюць гэта.
качалку, можна так сказати. У нас зараз былі вось гэтыя все індывідуальна часткі, вось. І зараз яны все ў рэміксе. То бок у нас спачатку было толькі гэты гольф, потым толькі што? Потым толькі роботы, толькі гэты... Ладно, я не могу размаўляць і рабіць гэта адначасова, прабачце. Так, хватило. Знову перекрутила. Што за маўпы і чаму яны сядзяць у яме? Якія маўпы ў яме? Пра што? Гэта візалс, як суркі, харкі. Суркі, па-моему. Яны таксама на спатканні. Хлопчык на... Я прайшла? Я прайшла. Я прайшла? Ура! То ідзем далей. Вось гэта з гэтай міні-гульні, дзе яна вось яна. Double date. Вось. Там хлопчык на спатканні і вось суркі на спатканні. Вітанкі, патата. Але ж прышпільная гульня. Так. О, вы хотите есть? Спадзяюся, што у вас добрыя рэфлексы. Побачым. Форкліфтер. Угу. Так, сніданак, но так далёка ежа. Нереалістычна, у мяне на спатканнях не было суркоў. Ну, тады ты не быў на спатканні сапраўдным, прабач. Націсніце А, каб спаймаць ежу, калі яна будзе блізка. Спачатку не падказваць буду. Угу. А сотні мячоў былі? Ну, не, по-моему, не было. Го. Ну, блин. А, теперь без подсказок, спасибо. One, two, go. One, two, go. One, two, go. One, two. One, two. Добре, ну не ведаю. А, и тайминг теперь. Ну не ведаю, пакуль той же самый тайминг. Так,
Треба у ритм трапіць і у таймінг жорсткий. І не гуляться з їжею, так. Добренько. Ну що, приємного апетиту. Смачно їсти. Ой, на м'ячі я не звертала увагу, треба ритм трапити. Так, так. Все дренно. Мгм. Ай. Я ще раз. Так, скіпаємо тренировку. Так, ну, по-моєму, нормальово зараз було. Повинні пройти. Так, пойди. Може, для б поїсти супу? Ні. Ми не шукаємо легких шляхов. Я ще можу 2 таких з'їсти. Так. О, тут є коп. Можна з кимось погуляти. Тамбурин. Готовы сгулять. У немного Сами Сейс. Я не ведаю, что такое Сами Сейс. На тамбурине. Відельцем. Ну так, так. Ага, бачу, что такое тамбурин. Так, давайте гулять разом. Грать. Угу.
глядзі на тое, што я раблю, і купуй. Паўтарай, карацей. Я тебе скажу, калі твоя чарга будзе. Я чахну. 6, 7. Раз, два. Нічого не получается. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Раз. Нічого не отрымліваецца. Я не ведаю. Nintendo будзе рабіць ремастер гэтай гульні, калі рэліз на ПК? Ніколі не будзе рэліза на ПК. Па-першае, Nintendo будзе рабіць ремастер, не будзе рабіць сіквел. Уже робіць. У наступным годзе выйдзе. Ну, я не трапляю один раз трапила. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Раз. Ну, я не ведаю, я пачынаю рано або поздно. О, штосьці. Так, вы тут надолго прывыкайце да гэтай жабкі. Ой. І гэта толькі трэнінг. Я вам клянусь, я гуляла у ритм гульні до гэтага. Мне здаецца, жабка прилятае, калі я увогуле не трапляю ў рытм. Не ведаю, зараз паглядзім. Вось, кнопка 1, і яна паказвае, як правільна рабіць. То бок вы зараз типа націскаюць за мяне. Давайте так. Пауза. Пауза. Ладно. Калі хочаце, можем яшчэ раз на спатканне схадзіць.
Або на інший у інший мінігон. О! Амаль. Блін. Як скажете. Коли что, вините Финкера. Ой. Ладно, я затыкаюсь и... А вось говорят, игры Nintendo для детей, и они такие легкие. Вось. Мы тут зараз будем 4 годины сидеть. Один. Пробачте. Бо зараз я поспробувала ритм трека. Ой, тут ще треба поспеть почать. Ну вот в конце вот это ты-ды-дынь, и оно меня сбивает. Ты-ты-дынь. Блин, я зараз гэта буду нунчак стучать. На. Ось мілісекунду затрималась. Я навіть... Мені треба відпочити. Ну, жабка прилітає, коли я увогуле не трапляю в таймінг. Або коли я увогуле, ось бачите. Рано радовались.
Угу, а в мене. Ура! Так, що тут у чатику? Нормально трималося, мав би літерально моя морда, коли я слухаю траплянтю ритм. Мендрик, поспробуєш ось сам, я погляжу на твій стрим, як ти тут будеш просто траплять у кожну гету, так, ноту. Угу. У якості нагороди я зараз переключусь на ангельську мову. А, і другою рукою треба тромбон тапать. Это ж не все. Окей. Пять, шесть. Семь. Ты. Вітаю, Яська. У наше пекло. Ага. Постучи себе. Гэту гульню трэба было зараз зрабіць гэты паставіць, я не ведаю як, ну мабыць у стрим элеменсе можна экстэншн, дзе ваши смайлікі бы на экране бы. Мабуть, інших кнопок. Надо усе потрапить и прям идеально.
І гэта толькі навучанне. Я просто бачу першае, уже не трапляю, такая все уже няма сэнсу. І вось так. Та. Блін. Зараз. Да. Як я знайшла гэту гульню, і мы глядзелі Nintendo Direct у гэтую пятніцу, по-моему. Або ў чацвер, ну, неважно. Глядзелі Nintendo Direct, і там анансавалі новую гульню ў гэтай серыі. Я такая, і мне прям вельмі захацелася пагуляць, прям рукі зачесались, і я такая, трэба. І я тады ў той жа дзень знайшла, усё зрабіла, і гуляла дзесьці, мабыць, да 3 ночі. Вось. І вырашыла, што яна такая прикольная, што трэба яе паказаць. І гэта яшчэ ў гонар таго, што... У гонар таго, што ў нас паслязаўтра ў сераду будзе Nintendo Direct, дзе будуць паказваць Nintendo Switch 2. Вот. Так што паглынаемся ў гэтую тэму Nintendo. Вот. У гэтую атмасферу, як вы бачыце. Амаль. Цікава, так. Ну, я ўвогуле раней гуляла ў рытм гульні, то бок гэта не новая рэч для мяне, но гэта дакладна, гэта... Чакаем сінгл на платіну... На платінум пластынцы. А цяпер пачынаем асноўную міні-гульню, гэта была трэніроўка. Ой, боже, хнобіце мяне. Мы пойдем на спатканне пасля гэтага, абяцаю. Нічого не трапилось. Ой, не нагадывай про микс просто. Со мной не пойдет на спатканне. Ну все, тогда пойду у Гуні на спатканне. Ай, все, фары валалом.
Або вы хотите робота, або яшчэ раз спрабуем і пасля гэтай спробы пойдзем. Хоць куды-небудзь, не ведаю. Ладно, ніхто нічого не гаварыць, таму. Ладно, давайте яшчэ раз паспрабуем. Мгм. Два, три. Нормас, нормас. Плиз, пустите далей. Пустите меня далей. Нет. Мендрик, у меня є почуття ритму. Вось глядзі. Вось. Дякую. Вот Фінкер мене розуміє. Ви нічого не бачили? Ви теж нічого не бачили? Карацей, таямніца гэтай гульні гэта ў тым, каб заткнуцца. Вось. Магчыма. Я думаю, што ў гульні можна толькі бубен біць. Ну, калі мы працягнем там сядзець, то так. Бачыце, нават не окей, а супер, вы мне медальку далі за гэта. Вы бачыце гэта? Бачыце? У мяне є рытм. І
Дзяўчына нам зараз прызнаецца ў каханні. Вы бачыце гэта? Вось бачыце мой ідеальны рытм, што робіць? Ідеальнае спатканне. Вось. Не відаць кудаць. Ладно. Павяртаемся да нашых маўп. Давайте яшчэ раз трэнінг пройдзем. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Або не пройдем. Угу. Яська, зараз будзе. Дякуем, дякуем. І зараз гэта патрэнім. Я хотела, я хочу вельмі моцна. Так ось як потрібно було зустрічатися, шкода, у мене не було такого виніку. Здаватися, так? Не було Nintendo. Треба 10 годин на війну. Ну, так.
Так, все, протягиваем. Ай. Вітаю, Люсі. Но ні, не трималась. І ще раз. Ех. Найс смайлик. У Люсі. Угу. Так. Саме то. Ну, у Яськи так само смайлики. Як сказати, оригінально. Так. Скіпаємо туторіал, ми вже все ведаємо, нам не потрібен туторіал. Раз, два. Та-та. Та-та-та. Ой, тут же без. Навіть смайлики у Яськи потрапляють в ритм. Так. А у меня нет. Эх. Так, собрались. Эх, водичку никто не замовляет, попить не могу.
Ой. Ай. Дякую всім. Зараз уп'юся. Я пройшла. Я пройшла. Ну, упиваюсь все до дна. Бачите? Гуняш не лічу, що достатково, каб прайсці далей. Окей. Board meeting. Як это? Совещание. Вы наконец-таки добились позиции в великом офисе. И вы хотите уразить своего начальника. Просто глядите на ассистента, и вам все подкажет. Все, что было потребно, попить воды. Ну, я ж пасля попила. Наоборот, на сухое горло. Угу. А подлогу стакан, як у паўночных богов. Ладно, все, мы теперь серьезные леди у офисе. Так, давайте пачнем ужо гэта совещание. Спачатку трэба падрыхтаваць прэзентацыю нашага плану А. Ваше крэсла будзе крутыцца, націсніце А, каб спыніць яго. Я апошні, окей. Так. Ей. Так. Так, зараз прэзентацыя плана Б. Мы все павінны спыніцца адначасова. Яна будзе гаварыць. Ей. Нормально. Добрая праца, сэры. Калі ўсё пройдзе добра, ну, карацей, все будзе добра. Я натискаю.
я ведаю, что... Угу. Я не пройду далей, на жаль. Я штосьці у банку фі у мяне не атрымлівалось. Не ведаю чаму. Хто кажа, ніхто нічога не кажа. Так. Ну, так. О, зараз павінна добра прайсці ўсё. Не. Калі мяне забяруць у вар'ятню, перадайце маёй дзяўчыне, што я яе кахаю, і яна павінна жыць далей. Добра. Дамовілі. Ты просто не распавядай нікаму, што ты зараз бачыш, і ўсё, і нікуды не забяруць. Я не зіскаю. Насамрэч тады гуляем на ўсе грошы. Так. Дзякуй, гульня. Вось гульня падтрымлівае, гульня піша, што вось там была кошка, што у вас вы добра атрымлівалась, працягвайце далей. Меня уже гульня оттягивала там, типа, ну, может, яшчэ раз на спатканне сходзіце, у вас там добра атрымлівалось, можете атрымаць там перфект скор. Давайте не спатканне, а роботаў яшчэ раз збярэм.
Ой, сорі. М. М. Наверное, Depeche Mode? Магчыма. Яны больш, чым я уяўляў. Ага. Давайте, мы павінны гэта зараз зрабіць. М. А, так, скіп. Скіп, скіп. Ей, я всё. Ні. Растягиваю спину. Секретарка нормальная, спрацоўнікі свінні, класіка. Ну, а магчыма, гэта начальства, магчыма, гэта каментар.
Вітаю з Німзі Фор, дякую. О, нормас, прошли. Все, бачите, стонкс іде уверх. Все добре. Манкі Ватч. Годинник Мауп. Новий годинник працює по-іншому, не як звичайний. Мабуть, ви захочете прочитати мануал, щоб довідатися, як його використовувати. Окей. Знову мавпи. Угу. З мануала. З інструкції мавпи дають 5, кап час показувати. Я не розумію. А чому? Я ж натискаю іменно. Тут треба 3 запари забити. Іменно в той момент, коли стрілка типу переходить в той бок. Кто там хотел 10-годинный ремикс? Щось ти зробила? І ще 8-1-10 хвилин треба ось так. Так. Ну, ми тут будемо. Ура! Ну, конечно, конечно.
будут некоторые мавпы, які будуть не по біту. 1, 2, 3, 4. Що? Я не розумію. А, типа они обманки? А, ні. Нічого не зрозуміла. О, демка. Глядім зараз під тебе. Тиць, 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 тиць. Окей. Проблема в том, что тут треба зробити сета, 3 сета, а сет гэта вось гэты 3 звычайных і 2 гэтых. Бо нават што я трапляю в гэтых ружовых. Пробачте.
Зараз геймпад полетит. Слава богу, тут, карацей, гэты кантролеры мув, ну, а-ля мув, яны прывязаны. Тут спачатку гульні прям пішацца, типа, пожалуйста, прывяжыце гэтыя, ну, тут є такі шлейкі да запясцей, ну, а-ля прадзеньце як браслеты. Вось, гэта вельмі важна. Ну, бачна чаму, каб у экран гэта ўсё не ўлецела. Патата, ты быў тут, мне здаецца, на маўпе і гэтым бубене. Калі што, пойдзем на спатканне або ў гольф гуляць, ну тут як-то. Это гульня для тых, хто скончыў музыкальную кансерваторыю. Адкуль ты ведаеш, што я не скончыла? Магчыма, я скончыла. Магчыма, я музыкант. Ой. Я уже обычных не ведаю, як рабіць. Ай, гэтыя малпы то не б'юць, то б'юць, калі мы не можам дацягнуцца. Ну што... Не, тут, калі я націскаю, то у добры момант, то яны тады і працягваюць далей руку, а калі не... Калі я... Тут типа ідзе раз, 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 два, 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 раз, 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 два. Смесь воды. Раз, два, раз, раз. Може трохи перасесці бліжэй до конца стрэлкі.
Боюсь, гэта немагчыма. Трэба паузу паміж раз мяняць, ці што? Трэба чыты шукаць далей. Просто звычайныя абезьянкі я бачу, калі яны самі вось адводзяць руку для хлапка, тады можна біць. Просто калі ты рана націснеш, яны такі не всё. То бок, калі занадта рана, то біт прапушчан, то і ўсё. Ідзі лесам. Зараз почекайте. Палец уже болит. Так я не могу. Не-не. Ладно. Зараз проиграем и пойдем.
Окей. Окей. Дякую. Не, все, пойдем отсюда. Пойдем гулять в гольф. Все. Ведаю я. Все отримується. Просто. Ой. Я думала, все. Бачите, медаль. Ось, чемпіони. Ми чемпіони. Так, ну що, готові усі? Знов до наших мауп. Ми, так, ви. One, two, three, four. А тут motion capture чи... Зараз просто тисну на кнопку.
Ось бачиш, press A when the second hand passes a frame. Калі стрелка праходзіць сябра мапачкі, трэба націскаць. Яна дала 5. Two. 1, 2, 3, 4. Хм. 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Я не бачу. Безгодинник, так. Ай, вот гук этого покупателя. Як я павінен час па ім глядзець? Вельмі цяжка. Ну так, па маўпам цяжка. Прабач, што я ж спыніўся, гэта ўсё гэтыя маўпы. One, two. One, two. One, two, three, four. Хм. Ну, а як у каго жыццё? Мабыць, раскажаце, распавядзеце? One, two. One, two, three, four.
Усё дрэнна. Ладно, зараз яшчэ адзін раз паспрабуем і зноў пойдзем у іншую міні-гульню, якая ў нас ужо была якая-небудзь. One, two, 3, 4. М. Так, трэба адцягнуцца. Потым сюды. Я ўсё ведаю. Ну, хоть так. Окей, павяртаемся да нашага гадзінніка. Тут нічога няма ў кафешкі. Я чуў, што ў тебя вельмі добра атрымліваецца, но я не хочу не тое сказаць, но
тебя проблемы с годинником Малп? Так. Я думал, что, ну, ведаеш, калі тебе патрэбна. Мабыць, я тебе дапамагу? Я могу тебе дапамагчы з гэтым, або ўвогуле давай магу скіпнуць яе. Чат, што мы робім? Мы скіпаем Малп? Ну, хаця ў мне ўжо пачало штосьці атрымлівацца ў апошні раз. Або не. Що ми робимо? Ладно, подкаст пакуль хай будзе. Зразумеў. Дзе ў мяне было гэта відэо? One, two, 3, 4. Угу. Ну, короче, яна просто показывае мне ідэальную версію гэтага ўсяго. Ну, і хаця, мабыць, камусьці гэта дапаможа, но... Я не ведаю. Як мне гэта дапаможа? Угу. Вось бачыце, тут хоць гульня мяне падтрымлівае маральна. Такой паспрабуй, калі не атрымаецца, то яшчэ раз павярніся. Окей. One, two, 3, 4.
Ну що ви тут? Ну що ми, як звичайно. Ех. Усьо як звичайно. One, two, 3, 4. Что такое, Люся? Что ты там тут мне пишешь? Что, сколько? Можно много? Що за соберися? Ти бачиш, я тут медальки вже отримувала, не треба мені тут. Я професіонал гэтай гульні. Номер 1 у Беларусі. Ну вось, знайдзіце лепш кого-нибудь. One, two, 3, 4. Я не ведаю, сколькі засталося. Багата ли, много ли? Хто ведае?
Ну что, идем у кафе? Так, нет? Ладно, еще раз. One, two, 1, 2, 3, 4. Я не ведаю. I don't know what робить. Ну, немного лепше, но... Ладно, еще раз. А, стоп, я не побачила. Я бачила Еш зберися, я б з першої спроби лепей зіграв би. Люсі, ти розумієш, що ти зараз говориш? Тады і ўсё, тады чакаем стрыма ад Люсі, дзе ён вось з першай спробы зараз сыграе. Таму што, ну, гэта прям, гэта вельмі громкія словы. Я нават не ведаю. Вось так, Мэндрык, магчыма, або бан, або пацвярджэнне Люсі, што ён з першай спробы лепей бы гэтых маў бы сыграў. Ну-ка. Ну, штосьці гэта недобрае. Тут, ладно. Яшчэ адна спроба ад мяне. І потым ідзем у кафэ. Абяцаю, божа. One, two, 1, 2, 3, 4.
Все, йдемо в кафе. Що тут? Ну, Люсі. Ти бачиш, що тут? Я погляжу на тебе, коли не бачиш. На твою першу спробу гэта. Трагін. Не, мы все, мы идем у кафе. Вось. Мы скипаем гэта войну. Все, нам разблокавали шлях далей. Ремикс. Ну что, чил гульня, треба, ага, гулять на расслабоне, ты не знаю, высадить вас на нервы. Не, насамрэч. Это все. Забава ж. Блин, і пачынаецца з гэтага. Дякую. Three, four. Three, four. Three, four. А чаттерсы? Что такое чаттерсы? Вы? Не чаттерсы, а малпы нейкія, асабліва я. Ну... Толькі калі вельмі много заданаціць. Тады так, тады мяне можна высадзіць. А калі так, то што? Хто яны мне? Вось. А калі яны мне грошы скідваюць, то тут уже так. Ну, теперь мы тут будем колупаться. Three, four. Three, four. Three, four. Гуляєш, як не вилуплене яйка першого узроўню. Дякую за пераклад, Люся. Я таксама умею чытаць па-ангельскі. Крутая, як яйка. Дякую. Three, four.
Three, four. Three, four. Дякую, Леня. Ну что у тебя нового? Так, ну что, чатерс, скипаем? Давайте, кто тут є? Скипаем гэты ремикс або фігачимся. Як пожадаєш. Можна і скіп. Ми амеба. Ну, тады скіп. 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 І мої амебки. Угу. Просто асалоджвайцесь гульнёй, гаворыць нам. Working до. Працоўная тэст. Хей, новичок, давай я тебе тут усё распавяду. Націсні А, каб скокнуць і дапамагчы мне перавесці рэчы. Просто глядзі на мяне і паўтарай. Яшчэ 3 сета. Так, ось так. Час для тяжких. Угу. Окей, зрозуміло. Во, ты як гэта. Карацей, ты прыраждзён для гэтага. Угу. Все, працуй добра.
Що гэта? Угу. Недостатково енергії. Окей. Окей. Усё, спать так рано, Люся, ты шо? Завтра в школу, капец. Ай. Ну, доброго тебе, не ведаю. Як його? Доброї школи. Сподіваюсь, домашку вже виконую. Контрольная по інформації. Треба виспатися, нейкая знайомая песня. Ну, мабуть, тебе не присниться. Солодких снов. Майли Сайрус. Так. Дарут Sandstorm HD. Окей. Keep. Алло. Окей.
Капец. Что это? Ладно. Не. Мгм. Окей. Чинім. Чинім усё. Мгм. А, ви не бачите. Окей. Тыц. Всё, мы притягиваем. Так. Эх, такой добрый был ран. Так, чатик тут. Все повинно быть тут. Тыц-тыц. Ну, вылет старается. Тыц-тыц-тыц. Скип. Так, ну, зараз добре було. Ну вже. Ну, капець. Ій. Недостаткової енергії. Так. Яна саме холера.
Ні, зараз було не амаль. Дякую за воду. Все. Так, наприкінці все зруйнувалось. Не, кафе, я у тебя не пойду, потому что я отчуваю, что тут близко мы. И я уже не ведаю. Что? Это было нормалёва. Я думала, это... Ну ладно. Не дрэнна. Улетели. Планету. Build to scale. Будуємо на масштаб. Потрібна ваша допомога на фабриці. Ми збираємо віджити. Відео, що я не буду навіть розповідати, просто поспробуй. Окей. Гэта ваша новая праца. Спачатку перамясціце віджет, часткі віджета на пазіцыю. Як? Зараз. Амаль. На ўзроўні смажанага яйка. Дзякуй, Люсі. Ты ўжо спіш. Гэта ты тэлепатычна тут з намі зараз. Наступнае мы збіраем сам віджет. Па таймінгу з іншымі часткамі за гэта,
таймингуйте и одночасово А и Б. А что такое А? Э. Я не разумею. М. М. А. Таймінг. Куди ти мені покинув? Окей. Угу. Все. Тепер насправді. Це правди зараз будемо гуляти. Тиц, тиц. Пробачте. А. Тиц, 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 пум. Тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, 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 тиц. Тиц, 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 тиц. Кхм. Все добре. Дякую. Дякую. Ех, не моя лепшая праца. Та я бачу. Я уже робила туторіал, не треба мені. Тиц, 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 тищ, тиц, тиц, тиц. Тиц, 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 тиц. Тиц, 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 тищ. Тиц, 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 тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, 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 тищ, тиц, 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 тиц. Тиц, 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 тищ, тиц, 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 тищ. Тиц, тиц. Тиц, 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 тищ. Тиц, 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 тищ, тиц, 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 тищ. Тиц, тиц. Тиц, тиц. Мгм. Дякую, Гульня.
тыц, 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 тыщ, тыц, тыц, тыщ. Тыц, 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 тыщ, тыц, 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 тыщ. Тыц, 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 тыщ, тыц, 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 тыщ. Тыц, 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 тыщ. Тыц, тыц. Тыц, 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 тыщ. Тыц, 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 тыщ. Тыц, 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 тыщ. Тыц, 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 тыщ, тыц, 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 тыщ. Тыц, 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 тыщ, тыц, тыц, тыц. У меня интернет вылетел, не? Интернет тут. Ну, зараз погляжу. Ідея стрімніше, ні? Потому что с чата меня выкинула. А иди, гляди. Окей. Та-та-та-та-та. Ну, зараз добре отрималось. Я лічу. Докладно. Моє міркування. Особисте. Тац, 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 тыц, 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 чу, тыц, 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 чу. Тыц, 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 чу, тыц, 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 чу. Тыц, тыц. Тыц, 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 чу. Что не идет? Тыц, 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 чу, тыц, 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 чу. Тыц, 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 чу. Тыц, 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 чу. У меня все идея, я бачу. Я ж бачу, де. Тыц-тыц. Угу. Так, я бачу стрим. Куди йде? Що йде? Хто йде? Калі йде? Де йде? Ой. Ой.
Не спится нечто. Давай узровень з колыханкою. А тут такой был, ты... И что для тебя узровень з колыханкою? Малпы у гадзіннікі? Ну, калі ты мне скажешь, вось быў такой-то там узровень, і ён для сябе колыханку, то... Ну, спатканне, по-моему, такое лірычнае, не? Роботы. Мгм. Што? Люсі? Ну? Ну, калі уснуў яшчэ раз гэтай жа. І. Ты, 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 Блін. Ай, я адкуль ведаю, першы раз у жыцці гульню бачу. Ну, ты ж быў на стрыме. Я і гавару, мабыць, тебе спадабалось штосьці, што для цябе колыханка. Або ты не быў, або ты не глядзеў. Ну, карацей, самае бліжняе тут да колыханкі, я думаю, гэта спатканне. Так што ідзем на спатканне. Толькі мал. І гэта ты ж бачыў, як яго. І свіней ты тады бачыў. Вось, засынай. Пробач. Пробач ще раз.
Вось, бачыш? Футбол гэта не праблема для мяне. Як быццам я быў народжаны пінаць мяч. Вось так вось. Так, Люсі заснуў. Пацягваем нашы пакуты. Ну я ж вось гаварыла, спатканне дапаможа. Але ўспомніў, што трэба будзе прачынацца, і стала страшна. Страшна, што не прачнешся, або што будзе ў ранку. Ну тут ужо нічога не зробіш. Што будзе, то будзе. Ну, говорю, нічога не зробіш. Можна гэта толькі перажыць і ўсё ўжо. О, зараз павінна быць добра. Як мінімум, окей. О! Як гэта працуе? Як гэта працуе? У меня былі добрыя гэты траі дагэтуль. На окей. А тут супер падразу, то бок лайной. Ну, капец. Добрая праца. Ралли. Бадмінтон? Угу. Гуля бадмінтона. Угу. Зрозумілі. Что? Не так гуляют у бадмінтон. Не на літаках. Ну вот, воно было. Ведаеш, што мне падабаецца займацца, калі я ў палёце? Бадмінтонам. Давай я тебе покажу.
Кидай мені валанчик і ударяй по йому на А. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Отстань от меня. Да поможите. Ух, добре, гэта яно. Зараз я зміню ритм. Чекай майго сигнала. 1, 2, 3, 4. Ba-bum-bum-bum. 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 Я уже танцевать зараз буду, алло. Это гульня, гэта не я. Ba-bum-bum-bum. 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 Ура. Добре. Наступне давай побачимо. Ні, коли я далі тебе 1, буду. 2, 1, 2, 3, 4. Ba-bum-bum-bum. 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 Ba-bum-bum-bum.
Ba bum bum bum. Ba bum bum bum. Ba bum bum bum. Ba bum bum bum. Мне все, я стомилась. Ba bum bum bum. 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 Пам-пам-пам. Найс. Ну, теперь уже до сапраўднага челленджа пераходзім. Ну, давайте. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ba bum bum bum. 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 2, 3, 4. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Хмари! Ba bum bum bum. 2, Я 3, нічого не 4. бачу. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Ba bum bum bum. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. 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 Є він там. Радуга зимою і вночі. Веселка, конечно. Рейнбо. Ага, я ще й поздзекаваўся напрыканцы, што я апошні пропусціла. Ой, у меня штосьці дрэннае з трансляцыяй. Ну, мне здаецца, гэта як гэта знак спыніцца. Зараз пагляджу, як тут ідзе. Алло? Алло, алло? Алло, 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 алло. Не, нічога? А. Не, здаецца, ідзе. Ну, мне проста ОБС піша, што ў мяне зараз супер нізкая хуткасць, скорасць. А, ну павяртаемся, все, павярнулись. Там, мабыць, яно лагала падчас гэтай песні. Ну, вы яе пачуйце яшчэ раз. Не хвалюйтесь. Стрым ідзе добра. Дзякую за водгукі. Тын-тын-тын. 2, 1, 2, 3, 4. Ba bum bum bum. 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 Ba bum bum bum. Ba
bum bum bum. 2, 3, 4. Ba bum bum bum. Лаги были. Во. О, лоука были лаги, то бок. Это штось это штось это было. Ну, зараз у меня уже ўсё зеленое. Всё добра павінна быць. One, two, І я б так само. 4. Ba bum bum bum. 2, 3, Ну, 4. тут Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Ba bum bum bum. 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 2, 3, 4. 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 Ba bum bum bum. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. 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 Ba bum bum bum. Ba bum bum bum. Ba bum bum bum. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Ba bum bum bum. Вітаю, нерднеры. По-моему, полет на аэроплане сам по себе настолько круты, что не патрэбны ніякі бадмінтон. Ну, я з блескам згодна, што я б ужо гэтай ракеткай, гэтаму кату. Падлагівае, не разумею, гэта хутчэй усяго тады стрым, хаця зараз ужо ўсё добра. Мгм. Ну тады, як скажаце, ўсё, на сёння ўжо ўсё. Хаця ў мяне толькі пачынае атрымлівацца гэтае лайно, но... Або можам напрыканец, і у каго тут улюбленая міні-гульня, каму прям спадабалася штосьці, на біс, скажем так. Можа яшчэ крыху? Ну, можна. Просто вось раз трансляцыя так падлагівае за майго інтэрнета, то яно час ад часу. Так. Ну, я просто па сябе сужу, мне было б прыемна, калі вось я гляжу, мне прям цікава вось рытм, і яно пачне падлагіваць, ну, тут же музыка, вось гэта ўсё. Пакуль вы думаеце, якая у вас была улюбленая міні-гульня, я яшчэ раз згуляю от бадмінтон. 2, 1, 2, 3, 4. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Зря я сказала, што мне штосьці атрымліваецца. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Ba bum bum bum. Ba bum bum bum. Ba bum bum bum. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Ba bum bum bum. 2, 3, 4. Пальчики летят. Я не бачу нікого.
Фух, ну хотя апошняя не пропустила. Марыё. Что такое марыё? Я сегодня лягу у ложек, и мозг такой папам-пам-пам. Так. Ну, вось, або вось гэты у мяне яшчэ будзе наш гэты. Як яе? Маріо гульня. Што Марыо? Тут няма такого. Я не маю на ўвазе міні-гульню, вось гэтых вось якія тут є. А дарэчы, якой твой улюблены Марыо? Таму што Марыо багатыя гульні. Є апошняя Адісея, є старыя Марыо там. Супер Маріо Бразерс, вось гэта ўсё. Є Супер Маріо Galaxy, є Супер Маріо... Є Пепер Маріо, увогуле РПГ. Є Маріо і Рэбіс, і кролікі, якія юбісоўтаўскія. Гэта увогуле тактычная пашагавая вайна. Вось. Мірны рэм на ўвазе не Марыё, а Марыё. Марыё? Ну, ён же напісаў, што Марыё гульня. Я не разумею. Так. Мірны рэм, што ты меў на ўвазе? Вось гэта я ў цябе тычу. Што ты меў на ўвазе? Ну там вышэй. Ну, ён же зараз напісаў. Давай, Мірны рэм, гавары. Гавары, што ты меў на ўвазе? Хутка. Добра, каб ты згуляла Rayman 2 Great Escape, але яе тут няма. А на чым яна ідзе? Я загублю. Но Rayman гэта не Марыо. Rayman 2 Great Escape. Хутка Бубан, так. Гэта неимоверна чароўная гульня, падзея адбываецца на казачнай планеце. Яна выйшла. Калі яна выйшла? 29 кастрычніка 99-го года. Яна выйшла на такіх платформах, як Nintendo 64, Windows, Dreamcast, PlayStation, PlayStation 2, Game Boy Color, Nintendo DS, iOS, Nintendo 3DS. Вось так вось. Насамрэч, тут я не змагу пагуляць, но у меня є кое-што іншае, дзе я змагу пагуляць. Но гэта таямніца, і тады, ну, гэта будзе, як казаць, полулегальна, мягка гаворачы. Вось. Но там будзе афіцыйная версія. Вось. То бок ніякіх там эмуляцый, вось гэта, ну, часткова, но, ну, карацей. Па-першае, па-другое... Па-другое, у меня уже і чарга з гуляй неважна хоць як. У які я хочу пагуляць на стрымах, так што калі ты хочаш, каб гэта было на стрымах, то не ведаю. Можна як мінімум падпісацца, як мінімум. А як максімум, то я не ведаю. Там заданаціць, напрыклад, штосьці. Хто дзе ўчора гуляў у Sims за Шрэка, калі там не было кота ў ботах. Я бачыла, не была там. А кому патрэбен кот у ботах, мне не патрэбен. Так, ну што, не будзе замоў на якую дакладна гульню? Якуюсьці дакладна. Тады зноў бадмінтон, ха-ха. Бубен. Навошта, Яська? Навошта? Ты успомніў пра бубен.
Бубен. До речі, з туторіалом або одразу до бубна пойдем, або по повній. Ну, просто з туторіалом ми тут будемо яшчэ хвілін 10. Ну, ладно, 5. А без туторіала, то ми нават усё залажаем і нас адпусцяць. Вось, так што... Так што гавары. Ладно, пакуль чакаем. Хай туторіал пачнецца. Без туторіала, окей. Добренько. Все, скипаем туториал. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три, четыре, шесть, семь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, шесть, семь. Шесть, семь. Та-та-та-та-та-та-та. О! Ой, було десь. Та-да! Ось такой фінал будзе нашага стрыма. І нават на окей, нават я не зліла. Бачыце, бачыце. Професіонал. Ритм у меня у крови. Так, уже ўсё. Нараджаецца новый гэты рытм гулец, рытм кібератлет, кіберкатлет. Тыц. Амаль 4 гадзіны мы тут сидзім, без 5 хвілін 4 гадзіны у гэтай гульне. І так, стамляешься. Спачатку такой, вау, круто, но потым вось гэта гіперперагруз усяго. Стамляешься, то бок, вось калі б я зрабіла толькі гэтыя ўзроўні, і все, тут бы спынілась, было бы цудоўна. А так я тут пайшла, і вось гэтыя два мяне просто вынеслі, ну, нашыя маўпы мяне вынеслі. Ну, гэта ўжо пачало, бубен пачаў, но зато якоюсь я скіл набіла, а вось тут я не набіла скіла на маўпах. І таму я вось тут вось мне ўжо цяжка. Хаця тут я на медальку, ну, не з першага разу, но типа я нават окей не была, адразу медалька. То бок вось. Мне зараз гаворыць, калі я нічога ўвогуле не прапущу, это будзе перфект, і мне штосьці дадуць за перфект. Ну, нам не патрэбен перфект. Мы не перфекцыяністы, мы любім себе такімі, якія мы ёсць. Вось. Так што вось, дзякую всем, хто глядзеў. Мабыць, нават на ютубе гэта хтосьці паглядзіць. Божа, упаси. 4 гадзіны. Ну, мабыць, будуць скіпаць. А мабыць, і не.
Вау, вау. Так, у меня, кажется, там гэты зламались алёрты. Зараз я зараблю вось так. У нас будзе музычка якая-нибудь тут на гэтым, на канцы. Так. І так. Так. Зараз я ще раз запущу гэты. Каб быў гарны алёрт у нас. Вось. Тыц. Прыгожы. Не гарны, прыгожы. Мне врыск напісаў спіс словаў, якія ў мяне храмаюць, што ў мяне багата. Не багата, просто што мне там і украінізмы, і русізмы. Я такая, трэба выпраўляцца. Так, ну же, алёрт, давай, працуй. Тыдынсь. Зорачка новая. Або вавёрачка новая у нас з'явілась. Так, ну што, музычка і рэйд. Музычка. Зараз. Музычка будзе зараз. Сек. Вось. Тыц. Snowflakes falling on your face. A cold wind blows away the laughter from this treasure place. But in our memories it stays. This is where Все, я освобождаю, до речі, себе ад гэтых пут. Я ж тут гэты шнурок звязала у гэтых контроллерах вокруг гэтых рук. И тут прям полос. Ну, не моцно, потому что не моцно звязала, но іноді я прям же кидала, опускала руки. Дякую, знову заправляю. Я спадзяюсь, вы павернетесь. І нагадваю, у сераду 2 кастрычніка будзем глядзець прэзентацыю Nintendo Switch 2. Быў ли сёння магічык? Сёння не было. Учора, по-моему, немного. Ну, мабыць, я памыляюсь.